Эфир телеканала «Беларусь-1» працягваюць навіны рэгіёна. У студыі Наталья Ігнатенко. Добрый дзень. Амаль 800 тысяч тонн збожжа новага ўраджаю. Вынік працы аграрыяў Гомельшчыны на сённяшнюю раніцу. Убрана ўжо каля 90% плошчаў. Утрымліваць такія высокія тэмпы камбайнерам дапамагае ў тым ліку начная ўборка. Пра тое, як працуюць у палях уначы, раскажа Максим Савин. Выезд на поле и асабісты контроль за ходом уборки для директора агрокомбината «Холміч» стали уже нормой. Нягледзячы на тое, что солнце схавалася за горизонт, Василь Юшкевич ведае. Комбайны застанутся на полях. Зараз дорогая кожная хвилина. Ну, Николай Иванович, зерно готово. Надо очень быстро убрать, потому что обещают дожди. Пару дней надо это все закончить нам. Все так, чтобы потом не пришлось сушить. У гэтай гаспадарцы засталося ўбраць 10% плошчаў. Да і ў цэлым у Рэчыцкім раёне тэмпы жніва добрыя. Тыя, хто фінішаваў, дапамагаюць суседзям. Движущаяся к концу уборочная просто-напросто нас подстегивает в том плане, что ожидается все-таки дожди. И тот хлеб, который на сегодня стоит на полях, нужно убрать, чтобы его не производить доработку. Дапрацоўка азначае дадатковую сушку, а гэта выдаткі, якіх пры такім надвор'і можна пазбегнуць. Сэканоміць за кошт высокіх тэмпаў задача цалкам рэальная. Жніво ў цёмны час сутак мае свае асаблівасці. Вопытныя камбайнеры ведаюць, што нягледзячы на нізкую хуткасць у начной уборцы ёсць перавагі. Напрыклад, пылу, які падымаецца ў дзень, уначы практычна няма. Днем мы убираем, конечно, побыстрее зерновые, потому что виднее, но комбайны греются. И приходится их останавливаться, продувать приходится. А вот ночью, конечно, лучше комбайном убирать. Воздух свежий, погода позволяет, поэтому стараемся и ночью убирать. Хлеб з палёў краіны ўбіраюць больш як 10 тысяч камбайнаў. Чакаецца, што ўраджай зерневых у гэтым годзе складзе амаль 8 мільёнаў 800 тысяч тонн. Максим Савин, тэлерадыёкампанія «Гомель» пры падтрымцы агенцтва тэленавін з Рэчыцкага раёна. Паляпшэнне ўмоў для заняткаў спортам як фактар павышэння фізічнай і прафесійнай падрыхтоўкі. Сёння ў Гомелі адкрыўся фізкультурна-аздараўленчы комплекс для супрацоўнікаў сістэмы Міністэрства ўнутраных спраў. Цэнтр прафесійнай падрыхтоўкі службова-прыкладных відаў спорту належыць дэпартаменту аховы і пабудаваны за сродкі ведомства. Самая актыўная фаза будаўніцтва прыйшлася на 2014-15 гады. Сярод ганаровых гасцей, якія прысутнічалі на адкрыцці комплекса, начальнік дэпартамента аховы Міністэрства ўнутраных спраў Сергей Хаменко, начальнікі і намеснікі праваахоўных ведомстваў Гомельскага рэгіёна, прадстаўнікі ўлады, епіскап Гомельскі і Жлобінскі Сцяфан. Спартыўны будынак уключае ў сябе трэнажорны і барцоўскі залы, памяшканні для гульнявых відаў спорту, музей і адміністрацыйныя кабінеты. Цэнтр прафесійнай падрыхтоўкі будзе выкарыстоўвацца для правядзення спаборніцтваў і стане месцам, дзе праваахоўнікі ў якасных умовах змогуць займацца спортам і паляпшаць узровень сваёй физической подрыхтоўки. Я вам открою маленькую тайну, что в период строительства этого комплекса неоднократно посещал этот объект. Почему? Потому что данный объект являлся довольно серьезным объектом инфраструктуры. Современность соответствует требованиям 21 века. И то, что в этом комплексе будут заниматься не только сотрудники, но и ученики профильных классов правопорядка, дети, проживающие в ближайшем микрорайоне, те дети, которые относятся к семьям милиционеров, работников силовых структур. Это тоже, наверное, показатель современности этого здания. На Гомельшчыне абвешчаны адкрыты конкурс патрыятычнай фатаграфіі. Дарэчы, прыняць удзел у ім змогуць не толькі жыхары Беларусі, але і іншых краін. Сярод арганізатараў конкурсу пад назвай «Я ганаруся, што я з Беларусі» галоўнае ўпраўленне ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі Гомельскага аблвыканкама, абласны камітэт БРСМ і палац культуры Беліцкі. Тэрмін правядзення з 10 жніўня да 15 верасня. Згодна з умовамі конкурсу, дасланыя фотаздымкі павінны ўтрымліваць элементы атрыбутыкі нацыянальнай беларускай культуры, а таксама адлюстроўваць нацыянальны каларыт краіны. Прадставіць работы можна будзе ў буйных сацыяльных сетках. Пераможцы і прызёры змогуць прыняць удзел у прафесійнай фотасесіі з наступным размяшчэннем фотаздымкаў на билбордах на тэрыторыі Гомельскай вобласці. Апрача таго, плануецца падрыхтаваць спецыяльнае друкаванае выданне. Если мы найдем партнеров, найдем спонсоров, а я думаю, что такие люди найдутся, которые согласятся поучаствовать в таком проекте, мы выпустим еще фотоальбом
который распространим и по сети публичных библиотек Гомельской области, которые будут присутствовать и в отделах идеологической работы нашей области, и в учреждениях культуры, там, где конкретно воспитывается личность каждого человека. У Гомельскім раёне каля вёскі Старыя Дятлавічы працягвае сваю працу экалагічны лагер «Даследчык». Яго ўдзельнікі – падлеткі з усёй вобласці, якія захапляюцца біялогіяй, удзельнічаюць у прадметных алімпіядах і міжнародных конкурсах і нават пішуць даследчыя работы. Пра адпачынак дзяцей, якія выбралі палявы быт замест камп'ютара з інтэрнэтам. Наш наступны сюжэт. Слово «ботанік» для гэтых падлеткаў зусім не крыўдная мянушка. Наадварот, камплімент і прызнанне пэўнага ўзроўню ведаў. А таксама назва адной з каманд па інтарэсах. Дзве іншыя – зоологи і гідрабіёлагі. У кожнай свой план и пералік навукова-даследчых задач. Каждый из бригад занимается по своей программе. Наши научные консультанты составляют для ребят задания, инструкции по выполнению этих заданий. И, значит, во время лагеря каждая из бригад выходит на местность, и занимается сбором полевого материала для того, чтобы в будущем на основе этого материала можно было написать школьную исследовательскую работу и представлять ее на различных конкурсах. Узровень таких работ довольно высокий. Работы призера областных олимпиад супоставлены с курсовыми проектами студентов ВНУ, а перамога на республиканских спаборніцтвах раўназначна абароне диплома. Невыпадковае месцазнаходжанне лагера. Гэтыя мясціны багаты разнастайнымі типами ландшафтаў, якія характэрны для ўсяго рэгіёна. Для умоў жыцця ў палатках хлопцы і дзяўчынкі прывыклі хутка. Дыскамфорту не адчуваюць, а распісаны па хвілінах рэжым сумаваць не дае. Нават інтэрнэт, як высветлілася, тут зусім не патрэбны. Уже есть друзья. Да, нам и так весело. Ноутбук, да. У нас времени просто нет даже в телефон залезть. Ходим по болотам. Это очень весело. Да, приключений у нас много. Да. В палатках жить очень весело. Вечером сидим возле костра. Будет что детям рассказать, знаете. Не то, что, ой, я сидела 16 лет за компьютером, а так, я ходила в турпоходы, в палатках жила, готовила на костре. Руслан Проляскоўскі, Ольга Вальченко, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Сёння сталі вядомыя ўсе пераможцы і прызёры першынства рэгіёна па конным спорце сярод юніёраў. На працягу 4 дзён спаборніцтвы праходзілі ў абласным цэнтры алімпійскага рэзерва па конным спорце ў Гомелі. Юныя коннікі ўсяго больш як 40 чалавек выяўлялі мацнейшых у такіх дысцыплінах, як канкур, выездка, а таксама трохбор'е. Апошняе ўключае ў сябе манежную язду, канкуры, палявыя іспыты ці крос. У апошні дзень у праграме былі выездка і заключны, самы відовішчны склад элемент трохбор'я, палявыя іспыты. Гэта сапраўдная праверка для спартсменаў. Адразу бачны ўзровень падрыхтоўкі, а таксама ўменне кіраваць жывёлай. Першынство Гомельскай вобласці, своеасаблівае падвядзенне вынікаў работы конна-спартыўных школ і аддзяленняў за мінулы вучэбны год. Акрамя таго, гэта добрая магчымасць ацаніць падрыхтаванасць гомельскіх спартсменаў да рэспубліканскіх спаборніцтваў. Дарэчы, усе фаварыты пацвердзілі свой высокі клас. Кандидаты на участие в Олимпийских днях молодежи по конкуру на этих соревнованиях показали, что они вполне готовы для выступления на республиканских соревнованиях. Это наши спортсменки Плескацевич Настя, Елизавета Маршалова и Ольга Щуко. Они, выступая во всех видах программы по конкуру, были в призовых местах. Также порадовали воспитанники отделения выездки, тоже показали довольно высокий уровень подготовки. І на гэтым выпуск завершаны. Дзякуй за ўвагу і да новых сустрэч у эфіры. Что такое счастье? Это самые заветные мечты. Это любовь с первого взгляда. Это желание попробовать что-то новое и совершенно удивительное. Счастье – это наш выбор, это наша жизнь. Быть рядом с верными друзьями, делиться радостью, обрести любовь всей своей жизни. Просто быть счастливыми. Натуральные молочные продукты Милковита. Счастье. Я в нем уверена. Иногда привычное, иногда неожиданное, но всегда захватывающе и интересное.
Мы готовы вас удивлять. Мы готовы вас поражать. И мы готовы держать вас в курсе всех самых значимых событий. А вас просим только смотреть нас очень внимательно. Новый сезон на Беларусь-1.